У Магілёўскай вобласці пачынае працу прафсаюзны народны кантроль. Спецыялісты прафсаюзаў у Беларусі будуць акумуляваць заўвагі жыхароў па пытаннях цэн, наяўнасці і якасці тавараў у крамах. Пачнуць працаваць грамадскія прыёмныя 15 жніўня. Як паведамілі ў Магілёўскім абласным аб'яднанні прафсаюзаў, выказаць заўвагі, пытанні, прапановы па ўдасканаленні сітуацыі на спажывецкім рынку ў вобласці можна ў Магілёве па адрасе завулак Камісарыяцкі, дом 5, у кабінеце 313, падчас грамадскіх прыёмных. Яны будуць ладзіцца ў першы чацвер месяца з 8:30 да 13:00 і кожны трэці чацвер месяца з 14:00 да 17:30. Таксама ў гэтыя гадзіны грамадскіх прыёмных спецыялісты будуць прымаць тэлефанаванні па нумары 33-00-66. Акрамя таго, на інтэрнэт-партале Федэрацыі прафсаюзаў Беларусі размешчана спецыяльная форма «Паведаміць аб сітуацыі з цэнамі», праз якую без дадатковай рэгістрацыі можна накіраваць свае звароты. Кожны зварот будзе прааналізаваны спецыялістамі прафсаюзных арганізацый в области. Пры наяўнасці рэальных праблемных сітуацій для іх вырашэння будуць інфармавацца і прыцягвацца прадстаўнікі органаў улады. Па меркаванні спецыялістаў Магілёўскага абласнога аб'яднання прафсаюзаў, такая форма камунікацыі са спажыўцамі зарэкамендуе сябе. Народны кантроль за цэнамі на запатрабаваныя тавары прафсаюзы ладзяць з 2017 года.